Прывітанне ўсім добрым беларусам. Зараз трошки скарэктырую гук. Як заўсёды, калі гульня запускаецца, нешта не так адбываецца. О, добра. Так, спадзяюся, такі ўзровень гука будзе задавальняючы. Зараз я знайду яшчэ і спраўджу гэтае ў Ютубе. Што няма, не бачу. Так, вось яна з'явілася плашка. Так, спадзяюся, такі ўзровень гук ёсць. І гук нармалёвы, і трансляцыя пашля нармалёва. Ну што цяпер? А цяпер усім прывітанне. Вельмі задаволены, што у нас ёсць сёння магчымасць зноў прадоўжыць нашу гульню у Евротрак Сімулятор, бо у нас засталося толькі два гарады: Энчэмпінг і Кальмар. Так, сёння я спрабую ўсё гэта выканаць. Памятаем, што нельга пашкодзіць груз, калі мы яго вязем. Вось. І пасля гэтага мы запусцім танкі. Акурат пасля гэтага. Вось. Ну, а ўжо ў панядзелак прадоўжым з фермерам ці індастрыал. Я ўжо не памятаю, як там называецца дакладна гэтае дасягненне. Але гэта на сённяшні момант, на бягучы момант, яно гэта і не важна. Адразу бы хацеў адзначыць тое, што ўчора я акурат такі пачаў рабіць каменты пад відэа некаторымі сваіх тых каналаў, якія я люблю, гляжу заўсёды, і падаецца, там гэтая аўдыторыя можа быць зацікаўлена ў беларускамоўным кантэнце. Акурат такі пра гэтыя стрымы рэч гаворка ідзе. Вось, а гэта і карацей, чаму я вырашыў пачаць менавіта з гэтага. А менавіта з-за таго, што быў вельмі прыемна ўражаны тым, як адрэагавалі аўтары тых каналаў, на якія я падпісаны, дзе заставляў свае каментары. Асабліва было прыемна атрымаць цэрцайка ад Вожыка. Дзякуй табе вялікі, ты нават закрапіў мой каментар у версіі, каб яго бачылі людзі. Я гэта вельмі цаню. Так, прабачце, бачу, што акенца з тым вісіць. Вось так павінна быць усё. Так, карацей, вельмі быў уражаны, і вельмі было мне гэтае прыемна, што аўтар каналу, судзячы па ўсяму, таксама падтрымлівае распаўсюд беларускамоўнага кантэнту і пайшоў мне насустрач. Тое самае, амаль тое самае зрабіў Саша Івулін. Вельмі люблю гэтага чалавека, бо вельмі даўно за ім сачу. Вось, я ўжо не памятаю, хіба што 6 ці 5 гадоў. Вось, і вельмі перажываў за тое, што ён трапіў у вязніцу і адбыў там 2-гадовы срок. Але выйшаў на свабоду і быў за яго вельмі рады, калі гэта адбылося. І ён цяпер жыве так, як і я, у Польшчы. Карацей, хачу вельмі моцна і сардэчна падзякаваць Вожыку і Івуліну за тое, што яны адзначылі мае каментары і дапамагаюць у прасоўванні майго каналу. Хаця б так трошачкі, але гэта вельмі прыемна. Так, бяромся, як заўсёды, за задачу. Сёння мы знаходзімся у Кёльне. Так, калі не памыляюся, тут павінна быць нейкая задача, якая нас адвязе. Куды яна мяне адвязе? Я ўжо не памятаю. Не, Кальмар. Але Кальмар не той. А што я тут увогуле раблю ў гэтым горадзе? Хто мне распавядзе? Калі не памыляюся, мы проста сюды
Тэлепартаваліся. Ну, так і ёсць. Так і ёсць, таму нам проста трэба зараз выбраць горад, у які нам трэба з'ехаць. То бок гэта першы кальмар. Што? У нас только одна задача, дзе ёсць адзначаны кальмар і ўсё. Халера. Слухайце, гэта будзе цяжка. Так, і энчэпінг, калі не памыляюсь, на ангельскай ён вось так пішацца. Што? Не выбраны вось гэты горад, а яго трэба неяк убраць. Як яго убраць? Так, чакай. Ось так давай зробім. І сюди. Ага. Ось. І зараз будзем спраўджваць, дзе той кальмар. Векше. Ага, з кальмараў векше нам не трэба. Таксама нема нордзіку. Нордзік. Дзе ён тут нордзік? Ось. Темпере і турку. Так. Дзе яна темпере? Темпере гэта Фінляндыя, а гэта таксама Фінляндыя. Ну чаму не? Слухайце, 21-24 тысячы, ну тут недалёка зусім. Давайте і так, з темпере поедем, зараз купім гараж у темпере. Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Так, купля гаражу. Дзе яно темпере гэта? Ось яно. Окей, перемещаемся аккурат таки у гэты гараж. Темпере. Ось. І сюди, окей. Ale tam Lecim. byliśmy. Nieważne, znajdę nową trasę. Добре. Так, крацей. Далей ми зараз заповним наш гараж. Ідем у агенцію. Що? Чомусь сюди кнопка змістилася. Ніякий дивний керовця. Чекай. Темпер, так. Ці хто б з вас узяв би такого собі на працю? Ось як гэты челік. Я б він, як гэты. Я б яшчэ падумаў трошки. Вельмі дзіўна яны выглядаюць, шчыра кажуцца. То пад нейкімі таблеткамі, ці што яны там робяць. Так, чакай. Ну што гэта такое? Івека. Івека, калі не памыляюся, гэта дарае, так? Ну так, 158. Не хочу. Скані. У скані ёсць. Танная, так, 8. Белая, нормалёва. Темпера, сюди. Ой, якась мелодія грає, ну такая собі, слухайте. Ніби студенти писали, ведаєте, така якость. Вуха аж болить. Так, як завсёди, 3 причепи. Перший пройшов. Другий так само сюди. О, нарешті воно скончилося. Гэта хотя б пачынаецца лепей, чым мінулае. Так, гэта быў трэці, так? Што гэта азначае? Гэта азначае, што нам пора адбіраць груз. Так, тут мы не укладаемся цяпер з новым шасі. Тут трошки ўперад, трошки ўзад. На адзін рух болей зрабіць, чым гэта было раней патрабавальна. Так. Трэба яшчэ на паліўную станцыю заехаць, каб заправіць наш цягач і без перашкодаў даехаць. Na rondzie zjedź drugi. Ну, ведае чаму? У Фінляндыі, я ўжо не ў першым горадзе гэта заўважаю, што ў іх
Подвойная разметка і жоўтая і белая. Што гэта можа азначаць? З'едь з ronda. Навошта ім гэта? Вось тут толькі жоўтая. Вось на мінулай дарозе, з якой мы выехалі, там была і жоўтая, белая. Na rondzie Калі вы zjedź z глядзіце drugiej гэты strony. стрым у запісу, вось калі вы не ведаю чаму, але ведаеце адказ на гэтае пытанне, то калі ласка напішыце, гэта вельмі цікава. Навошта ім падвойная разметка на дарозе? Zjedź z ronda. Так, не ведаю як вам, але мне падаецца, што музыка неяк занадта гучна гуляе. Грае, прабачце. Вось так і зменшым трохі. Вернемся у гульню зноў. Неяк дзіўна. Кожны дзень вось гэтую рэгуляцыю гука раблю. Ось, зноўку. І жоўтая, і белая. Вось. І рэгуляцыю гэтага раблю перад кожнай трансляцыяй, але ўсё роўна. Калі што я не на ваеннай базе, але гэта быў Na гелікоптер. rondzie zjedź trzecim zjazdem. Гэта сапраўды быў гелікоптер, які лятае над маім домам вельмі часта, бо трошкі пазней абгрунтую вам чаму. Дык вось, аб чым я казаў? Аб музыцы. Так, аб музыцы, аб узроўні гуку. Карацей кажучы, што кожны стрым, калі я пачынаю, пераглядаю ўсё гэта, раблю, усе гэтыя налады і гэтак далей, то кантралюю гэту ўзровень гука. І вось выходзяць такія мелодыі ўсё ж такі, якія трохі гучней за іншыя. Гэта дзіўна і трошкі так пянтэжыць, калі шчыра. А калі што да гэтага верталёту, так, гелікоптера, які тут лётае, то калі вы з Беларусі, гэта вам будзе вельмі цікава і карысна. Каб вы разумелі ўзровень беларускай медыцыны і яе забяспечанасці ўсім неабходным у Польшчы, менавіта ў тым горадзе, дзе я жыву, вельмі часта выкарыстоўваецца ў якасці хуткай дапамогі гелікоптер. Так, тут таксама ёсць Przygotuj się і do skrętu w lewo. так званая хуткая, так, то бок яны на гэтых мерседесах, на івеках, якія абсталяваннем господи, абсталяваныя, вось так, абсталяваныя медыцынскім абсталяваннем, вось, яны таксама ёсць. Але часта, вельмі часта, калі, напрыклад, здараецца аварыя па-за межамі гораду, ці патрэбная сапраўды хуткая дапамога, каб не перашкаджаць гарадскому трафіку і так далей, выкарыстоўваюць гелікоптер. І што вельмі мяне здзівіла, гэты гелікоптер выкарыстоўваецца, сама з такой жа частотой, як і звычайны гэты бусік з медыцынскім абсталяваннем. Вось, гэта мяне сапраўды вельмі здзівіла. А яшчэ што здзівіла, слухайце, гэта калі я пабачыў у сваім жыцці, у мяне сківіца ўпала на зямлю. Гэта тое, што я заўважыў, недалёка ад мяне ёсць 2 шпіталі. І яны раздзеленыя дарогай. Дарэчы, дарога ў гонар нобелеўскага лаўрэата польскага. Вось, і каб не весці складанага больнога праз гэтую дарогу, праз блокпасты, якія існуюць ва ўсіх шпіталях. Я спадзяюся, што вы разумееце, так? Там ёсць шлагбаум і так далей. Чакай, дзе ён стаіць? О, там нешта. Сколь заезд да цябе? Адсюль? А, так, адсюль. Добра. Вось, і, карацей кажучы, дык яны не выкарыстоўваюць ні каталак, ніякіх падземных пераходаў, вось як у нас, я памятаю, у горадзе было. То бок цябе кладуць на каталку, дацягнуць з дапамогай ліфту уніз, ці там па якісьці калідорах, і так далей. Карацей, цябе катаюць па тэрыторыі шпіталя. А тут не. Тут бяруць, калі трэба перавезці, саджаюць у гелікоптер. І сапраўды гелікоптер тупа пералятае з аднаго боку вуліцы на другі бок. І такім чынам аказваецца дапамога больному.
Мне патрэбна, прабачце, 2 хвілінкі. Буквально літаральна 2 хвілінкі. Зараз вярнуся. Sun is out here overseas. Dark emotions ever torn so deep. Falling down through the clouds on. Feeling you. Так, я вярнуўся. Я на месцы, таму паехалі далей. Стаміна у нас на 100%, так падаецца. О, 750 кілометраў по такому шляху. Гэта будзе вельмі доўга. Слухайце, трэба будзе спяшацца і ляцець як мага хутчэй. Як мага хутчэй. Так куды тут нам налево? Skręć w lewo. Добре, паехалі. Мы там нейкую будаўнічую тэхніку везем, я бачу. Нешта цяжкое, карацей кажучы. Вось, спадаюся, вы зараз будзеце жыць з думкамі аб тым, як усё ж такі польскае выхаванне здароўя, ці як гэта казаць, здраваабаронанне, ну, карацей кажучы, вось тыя высілкі, якія робяць палякі для захавання свайго здароўя, так, асабіста для хуткай дапамогі, як гэта адрозніваецца ад беларускіх умоваў. Таму што вось сваё жыццё я ні разу не бачу, каб гелікоптары выкарыстоўваліся ў такіх вось мэтах. Я ведаю толькі аднойчы, калі патрэбна была транспарціроўка, ну, на маім жыцці такое здарылася толькі аднойчы, калі маяму сваяку патрэбілася транспарціроўка з горадні ў Менск, і у яго не было магчымасці. Ну, гэта было небяспечна весці яго на аўтамабіле, таму вось выкарыстоўвалі для гэтага гелікоптер. Вось такія справы. Вось такія справы, і сапраўды гэта амаль што першае, што мяне ўразіла настолькі, што вось ужо па столькі годах, колькі я жыву ў Польшчы, мяне гэта дасюль і ўражвае. Мая павага палякам за такія дасягненні у ахове здароўя. Ахова здароўя. Вось так трэба. Jedź prosto. Калі не памыляюся, я заўважыў, што на мапе тут у нас даволі шмат серпанціну, усялякага гэтых паваротах і гэтак далей. Пакуль мы не даедзем ажно да Швецыі, так будзе. Бок тут тэмпера такая сабе, ведаеце, дарога.
не вельмі будзе зручна, але Skręć w lewo. іншай не маем, як кажуць. Так. Галоўнае груз не пашкодзіць і давесці яго спакойна, каб у залік пайшло гэты крок. Бо апошні раз мы давезлі, калі не памыляюся, пашкоджаны груз ажно на 2% і ў залік не пайшло. У нас гэты крок не адзначыўся як выкананы. Так, 680 километров. Хіба што павінны мы выканаць гэта ўсё без адпачынку па дарозе. Бо, ну, падаецца, павінны, гэта 680 километров. Але, канешне, ўсё будзе залежаць ад таго, колькі будзе шляху пролягаць праз... А у нас не па серпанціну асноўная праблема. Там мора будзе, мы праз порт паедзем. Гэта ж Фінляндыя, мы з Фінляндыі вязем у Швецыю. І трэба перасекчы неяк Балтыйскае мора. Вось яно што. Таму у нас столькі гадзінаў патрэбна на выкананне гэтай задачы. Мора, што 16 гадзінаў. Бо паром ідзе вельмі марудна і менавіта на ім мы губляем свой Przygotuj się do час. skrętu w prawo. Так, паліўная станцыя. Я хачу на яе заехаць. Вось сюды, вось так, так. О, і тут Przeliczam направо. trasę. Przygotuj się do skrętu w prawo. Znajdziemy inną trasę. Слухайце, а паліва стала выходзіць вельмі многа. То бок, я так разумею, што гэтае шасі не толькі пахорчвае наш дыаметр павароту, развароту, прабачце, але і скарыстанне паліва двигуном ці рухавіком, як вам заводна будзе. А у нас 152 тысячи толькі на аккаунце. Мы з гэтымі тэлепортамі згубілі ўсё свае накапленні, якія ў нас былі. Так, 150. Ну Przygotuj нічога. się do Але skrętu w что-то prawo. просто купим Skręć w гараж prawo. за 180 тысяч. І треба выкруціць сюды. Максимально уперед. І толькі тут уже выкручиваться. Ось так, ось так, ось так. Ага. Skręć w prawo. Добра, выехалі, нічога не зачапілі, гэта вельмі добра. Гэта азначае, што груз мы не пашкодзілі. Едзем. На мінулым стрымы я казаў вам, што ёсць намер дагледзець забойцаў Кветкавай даліны, але як заўсёды нешта пайшло не так.
Не, калі што, то гэта было не спецыяльна, я не дагледзеў. Але, шчыра кажучы, і жадання Trzymaj się prawej нейкага strony, a вялікага ў мяне не następnie было. zjedź Я w аддаў prawo. перавагу вось перад сном на іншае відэо, якое патрабавала З'едзь менш вправо. увагі. І, шчыра кажучы, пакуль не шкадую. Пакуль не шкадую, трэба будзе даглядзець, бо і Скарсезе, і Ді Капріо, яны заслугоўваюць той увагі з той працу, які яны зрабілі. Вось, але ўсё роўна і такой цікавосткі, напрыклад, як геймер, яно не выклікае. Я не чапляе пакуль што, і жаданне вяртацца да гэтага фільму, каб яго даглядзець да канца, не ўзнікае. Вось я спадзяюся, што вы таксама, як і я, любіце гульні камп'ютарныя, так? Вось, і вы ведаеце, што калі-нікалі, але ўсё ж такі ёсць такое жаданне вось запусціць нейкую гульню ды паглядзець. Тое самае тычыцца і фільмаў, якія вы глядзіце, і калі у вас няма магчымасці іх дагледзець да самага канца, і вось вы прылятаеце там дадому, бо ёсць вялікае жаданне яго дагледзець. Ўсё ж такі, што ж там было і як усё прайшло. А тут не. Вось такая вось гісторыя сумная. Такога жадання не ўзнікла, ўвечары я проста лёг, паглядзеў пару другіх іншых Jedź prosto. ролікаў, фільмаў, ды лёг спаць. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, тут зараз будзе востры вугал, востры кут. І на гэтым рагу трэба неяк выкруціцца. І таксама без пашкоджанняў прыехаць яго. Добра, атрымліваецца. Так. Гэта хто мяне тут праз мястэчка спрабуе. Ну гэта не мястэчка, гэта ўжо порт. Добра. А мы едзем. А то мне падалося, што гэта нейкае мястэчка. Ну так, вось з'явіўся гэты якар. Вось, а тады яго не было бачна яшчэ. Я подумаў, што мы да нейкага гораду набліжаемся, і замест таго, каб яго аб'ехаць па левым баку, навігатар мне суне праз гэты Przygotuj się горад. do skrętu w lewo. Так. Скрыть влево. Наближаемся. Куди? Ага, добре. Так, тут як, куди? Что я не разумею, куди тут ехать. Бо нічого не бачу, блін. За гэтымі стойками. Сюди. Так, а тут куди? Вверх, ага. Докладно сюди. Добре. Вверх і на паром. Зараз троху адпачнем, бо у нас уже амаль палова стаміны чамусьці знікла. Мы сколькі проехали? Ну, 200 километров. Едем у Капельшкер. Не знаю я таких городов. Obliczanie nowej trasy. До речі, чому я не перекидваюся знову на українську мову, тому що ще попереду буде один город. Його так само лепей уводять у пошук на ангельській мові. Ось і таким чином я лепей почекаю вже трохи потерпим, мне подається, так буде лепей. Снеdzie тут, так? Коли добре пам'ятаю, ось сюди. Так, мы уже у Швеции. Вправо, улево, вправо.
трэба было праз зону адпачынку праехаць, але ладно. Уже гэта не важно. Так, 370 километров. Ну, тут нават няма сумневу, што мы гэта зараз праз 10-15 хвілін выканаем. І можна будзе шукаць апошнюю нашу здачу. Галоўнае не пашкодзіць, каб не прыйшлося зноўку шукаць гэты самы горад, зноўку шукаць гэты самы заказ, каб адвезці на шахту. Мы ў Кальмар, калі не памыляюся, едзем. Там у Кальмары нас не атрымалася, зараз другая спроба ўжо. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. О, мене шашу. Ой, я сподіваюся, ви чуєте, знову гелікоптер пролетів. Ось бачите, пройшло тут хвилин 20, і він туди обратно. І хутчэй за ўсё за гэты час ён паспеў ужо некага з-за гораду адабраць і прывезці ў шпіталь. Я памятаю, калісьці, можа год назад, ці калісьці колькі прайшло, здарылася вялікая аварыя. Ну, па радыё нават сказалі, і па тэлебачанню нават, калі не памыляюся, я гэта і бачыў. Пра гэту аварыю, што там стыкнуліся аж на 3 аўтамабілі, адзін з іх загарэўся, падпаліў другі. Вось, і ўвесь той дзень гэты гелікоптер амаль што не спыняючыся лятаў, ну, на працягу 2 гадзінаў. То бок, дзе? А, ён ззаду. Трэба зменшыць хуткасць, каб даць яму праехаць. Давай, Trzymaj się праязджай. lewej strony. Чаго чакаеш? Ось, то бок, рэальна ён туды-сюды, туды-сюды, туды-сюды. За гораду ў горад, за горад. Што ты? А, тут ліміт іншы. Ось, і карацей 2 гадзіны. Без З'едь перапынку, абы якога. Просто сапраўды як хуткая у нас у Беларусі, которая лётае з шпіталя, только з мігалкамі, а гэта так па паветру. Так, усяго 351 тысяча, нам гэтага не хопіць, каб купіць нават абсталяванне для новага гаража, але прыйдзецца вот такім чынам просто купіць гараж, нікога не наймаць, ну, ці аднаго там 1,5 чалавекі наняць, купіць 1,5 грузовіка. Што, гэты гад едзе за мною ці не? Нехто тут злева. Гэта ён? Так, гэта ён. Давай, давай, давай. Опереджай уже. Сука. Ты заебал, едь давай уже.
Сука, 3 мандаты выписал. Как дать тебе у бочину, паскуда. Ён яшчэ і хамуе, паглядзіце. Ён едзе акурат по гэтаму ліміту дэбільнаму. 70. Trzymaj się prawej strony. Ой, халера, ясна. Навошта ты мне сустрэўся на гэтай дарозе? Абакраў на 5000 амаль што еўра. Trzymaj się lewej strony. Карацей. А што яшчэ датычыцца нашых учорашніх размоваў? Гэта пра відэа. Пра відэа, якое я хацеў бы зняць. Пра гэтыя, як іх цягачы. Так, хто з іх самы хуткі, хто лепей за ўсё хамуе, ну і гэтак далей. Пра стандартнае, напрыклад, а потым пра самае топавае яшчэ. Такое самае відэа. Вось, і не ведаю. Не ведаю, у меня ёсць план на гэтыя выходныя ўжо на заўтра. Я хачу выпусціць унікальнае відэа. Унікальна ў тым сэнсе, што не па гэтых двух гульнях. Вось, і гэта ўсё для таго, каб прыцягнуць аўдыторыю на канал. Магчыма, хтосьці будзе шукаць і падпішацца і заставіць каментар. Хто яго ведае. Пабачым. Але ў гэтым будзе сэнс, каб я выклаў 1,5-гадзіннае відэа, вось і паглядзеў на рэакцыю супольнасці. Супольнасці маю на ўвазе ютубская. Тобто супольнасць цалкам, то бок. Гэтая гульня толькі што выйшла. Вось, і спадзяюся, што шмат хто яе шукае. Там праходжанні і так далей. Але адзінае, што не адзінае, а адно з найвялікшых маіх страхаў, гэта пра тое, што страха гэта не тое, аб чым я хацеў казаць, а жахаў. Няхай так будзе, адзін з жахаў, які мяне зараз турбуе, гэта тое, што магчыма маладзёны, якія не любяць нават, не разумеюць беларускую мову, гэта будуць асноўныя карыстальнікі такого кшталту контенту менавіта гэтай гульні. Вось, і гэта азначае, што яны проста могуць адкрыць відэа, паглядзець, што яна на беларускай, ды зачыніць гэтае відэа. Але, з іншага боку, гэта можа і пайсці на карысць, таму што, убачыўшы, што ёсць такое відэа, яны проста паднімуць мне гэта CTR, клік, рейд, какой-то там уже забыўся. Ну, такі паказчык на ютубе ёсць CTR, які таксама важны для прасоўвання. І такім чынам хтосьці з гэтых маладзёнаў захоча ўсё ж такі развіваць свае беларускамоўныя навыкі. Вось, пабачым. Відэа будзе. Я буду яго рабіць заўтра да абеду, потым змантую. І гэты монтаж выкладу ўвечары. Ну, ці пасля абеду будзем глядзець яшчэ. Ось, але дакладна яно з'явіцца заўтра, бо ў мяне такі план. Ці перад... Чакайце, зноў менты. Так, ты з'язджаеш? Не з'язджаеш. Ой, трэба будзе за ім марудзіцца, як слімаку. Карацей, паглядзім. Гэта будзе такі эксперымент, ён не будзе паказальны. Цалкам не будзе паказальны, таму што шчыра кажучы, мне гэтая гульня не падабаецца, я б сабе яе не купляў. Але я ведаю, што ужо за гэты тыдзень з'явілася вялікая колькасць фанаў у гэтай гульні з-за таго, што яна вельмі прыгожая, яна графічна адна з лепшых гульняў гэтага году, 24-го гэта дакладна. Вось, і таму я вельмі хацеў паглядзець, як адрэагуе цалкам YouTube, так, на тое, што з'явілася гэтая гульня, то бок будзе яно прасоўваць гэтае відэа ці не будзе, і як адрэагуе супольнасць, якая мае дачыненне, якая сустрэне, лепей так сказаць, якая сустрэне беларускамоўны контент. І яна сустрэне яго ветліва ці наадварот, адмоўна, то бок
клікнуць, паслухаць мову, выключыць. Ну і гэтак далей. Будзе бачна. Як мне падаецца, на прыкладзе бягучых Trzymaj się Roliku. prawej strony, a następnie то zjedź w prawo. вынік хутчэй за ўсё будзе адмоўны. То бок сетяр, па-першае, будзе каля 10%, мне падаецца, то гэта азначае, што кожны 10-ы карыстальнік Ютуба, якому трапіцца на вочы гэтае відэа, ён па ім клікне. Так, каб паглядзець, што там. А вось колькі ўжо людзей прагледзяць гэтае відэа, то яно будзе блізка да нуля. Мне пакуль што так падаецца. І яшчэ дадам тое, што на пачатку гэта відэа і на канцы я выдам умовы для прадаўжання менавіта па гэтай гульне. Зноўку паўтару, гэта я зраблю толькі для таго, каб для сябе, бо таго кшталту і гульні мне не падабаюцца. І я аб гэтым скажу непасрэдна ў гэтым відэа напрыканцы. Вось, магчыма, маё меркаванне зменіцца, Zjedź z ronda. калі гульня сапраўды выйдзе неблагой. Але пакуль маё меркаванне такое, што гэта не маё. Гэта не маё, гэта я гуляць цалкам, праходзіць усю гісторыю, пакуль у мяне жадання няма. Я ўжо нават прагледзеў не толькі трэйлер, але і відэа геймплейнае першае. То бок у мяне павінна быць такое самае відэа, але толькі на беларускай мове. Вось, і такім чынам паглядзім, што з гэтага адбудзецца. Вельмі цікава. Вось я люблю займацца такімі рэчамі, такія відэа ці сацыяльныя эксперыменты. Вось, і рабіць і разумець, што патрабуе наша супольнасць беларуская. Не толькі беларуская, калі што. У гэтым відэа я спрабую зачапіць таксама на украінамоўная супольнасць. Вось, неяк так выгаварыў. Чаму іх? Таму што, як я казаў ужо ў мінулыя разы, мяне гэта вельмі цікавіць, мне гэта вельмі патрэбна, бо карыстальнікаў беларускамоўнага кантэнту на прасторах Ютуба яго няшмат. Калі мы будзем казаць аб суцэльна беларускамоўных каналах, такіх як Рудзі, напрыклад, гэта хіба што найвялікшы, найбуйнейшы YouTube-канал, дзе размаўляюць толькі беларускаю, і ён сёння налічвае, трохі болей за 4000 карыстальнікаў. То як для мяне гэта зусім няшмат. Апулам няшмат, 4000 карыстальнікаў. Аб чым вы кажаце? Калі мы кажам, такой, ведаеце, змяшаны контент, то бок ужываецца як беларуская, напрыклад, так і расейская мова. Амаль што 50 на 50. Гэта я зараз пра канал Мікіты Мелказёрава, то гэты канал налічвае у нас сёння ўжо 160 000 карыстальнікаў, і гэта ўжо больш цікава, таму што праз такі фармат, калі, напрыклад, у гульнявым кантэксце будзе 160 000 карыстальнікаў, гэта азначае дакладна тое, што гэта можна займацца прафесійна, гэта дазволіць зарабляць неблагія грошы. І, канешне, з гэтых грашэй усё і гэта адносна, канешне ж. Як мага больш будзе ісці на падтрымку другіх іншых каналаў беларускамоўных, і таксама на гэтым канале можна будзе выпускаць цалкам беларускамоўныя ролікі, тое самае, як робіць Мелказёр, але трэба гэта рабіць прафесійна і цікава. Вось, да гэтага будзем намагацца ісці, будзем развівацца, і, канешне ж, дапамагаць іншым каналам. А галоўнае для мяне на сённяшні дзень гэта прынесці разнастайнасць у YouTube. Пакуль мне дазваляе гэта моя асноўная праца, пакуль дазваляе мне гэты прыбытак, які я атрымліваю з яе, пакуль мне дазваляе час вольны, які ў мяне ёсць, я гэтым і займаюся. Калі гэта стане немагчыма, то гэта будзе немагчыма. А пакуль гэта моя мара, я хачу, каб беларускі YouTube пашырыўся як мага больш, каб карыстальнікаў увогуле мовы стала значна больш, каб у людзей, беларусаў, не асацыявалася беларускасць з лапцямі ды бульбаю. Каб гэта было
Каб Skręć было w чым prawo. ганарыцца. Вось, каб было чым ганарыцца. Бо калі хто не ведае, ёсць жа гэты беларус Влад А4 бумага, ці неяк так называецца яго канал. Я не глядзеў, бо ўжо быў занадта дарослы, каб спатрэбіць гэты контент, які ён генеруе. Але ён генеруе яго на расійскай мове, і слухайце, ну, ён сябе не атаясамлівае ніяк з Беларусю цалкам. І калі не памыляюся, ён жа ж зараз жыве у Расіі і увогуле па сутнасці сваёй стаяў зайтнікам з-за таго, што яго тупо прымусілі гэта зрабіць. Абставінамі, маю думаю, што не КДБ да яго прыйшло, ці нехта іншы прыказаў, не. Все ж таки чалавек прагне папулярнасці і грошай, і менавіта за гэтага ён сваю беларускасць адсунуў куды як мага далей. І па гэтым прыкладзе ідуць маладзёны сёння. На жаль, яны сябе не ўтаясамліваюць, што асацыяванне сябе з беларусам на сённяшні момант гэта роўна твоя бяспека, твоё развіццё. Вось, што каб зарабляць вялікія грошы ці атрымліваць вялікую папулярнасць, не трэба сябе называць расіянінам, рускім. Вось, а калі ты цэніш сваю спадчыну, па-першае, гісторыю, напраўдную гісторыю, так, а не акупацыйную, вось, і ведаеш сваіх продкаў, то менавіта гэта таксама прынясе тую самую папулярнасць, тыя самыя грошы. Так, 16 кілометраў засталося. Мы ўжо зусім побач. Przygotuj się do skrętu Тут w prawo. засталося хіба што 1,5 павароты. Рапс квітнее. Skręć w prawo. І ўсё роўна па зямлі прыйдзецца працягнуць гэта. Самазвал, які там валэндаецца ў мяне на прычэпе. Так, музыка знікла, гэта азначае, што трэба яе трошкі падштурхнуць. Сюды. Вот так, ну што ты ў мяне заўсёды пытаешься, навошта? Так. Ох, інкам 616 евро. Ох, і зарабіў ужо. А пакуль мы даехалі, дарэчы, у нас атрымалася на аккаунт получыць 300 тысяч евро. Яшчэ адзін бляха 475 евро. Так. О, 11600. Вось гэта вось нармалёвы Przygotuj się прыбытак. do skrętu w prawo. Управа трэба, так. Налево тут шлагбаум, не. Сюды едзем акуратненько. Дарэчы, слухайце, вось у 1.50 з'явілася гэты пыл з-пад колаў і прычэпа і цягачоў. Вось, прыемна. Зараз хоць у люстэрка глядзець, таму што ззаду такі пыл падымаецца, бачыце? Што злева, што справа яго бачна. Добрую справу зрабілі, слухайце, распрацоўшчыкі, калі выпусцілі гэты Kolejna trasa za 1.50. nami. Oby więcej І добра, мы на месцы, калі ласачка. Ёсць, так. Што? Concrete Jungle? Што гэта было зараз? Гэта не шахта, гэта што? А ну чакай. Сюды хадзі. Ты, вось, сюды хадзі. Так.
Ой. Concrete Jungle, Император не. 5-7 майнер. Так і засталося 5-7. Ой, у мене 4-7. Зараз поправлю яшчэ. Секунду, але гэта сапраўды не важна. Добра. Так, чаму не важно? Тому что вось, что мы там выконали. Concrete Jungle. Complete 10 deliveries from concrete plants requires beyond the Baltic Sea. Боже, ну что это такое деется? Ну, куда я приехал? Чаму не региструется тое, что я привез на шахту? From concrete plants. Окей, это я зрабіў from. Але ж я не ту привез. Так? Ну так же ж. Ну что это такое? Где мы зараз находимся? Каля кальмару мы находимся. У меня такое адчуванне, нібыта вось гэты вось завод, ён не адносіцца да кальмару. Але чаму? Не разумею я, слухайце. Уже другі раз мы прывозім нешта на кальмар, і другі раз нічога не атрымліваецца. От векша мы прывезлі. Все зарэгістравалася, ўсё адбілася, ўсё як трэба. Ой, як гэта бянтэжыць, як гэта бесіць. Ну навошта так рабіць? Ну хто мне распавядзе? А як? Я ж прывёз. Ну я ж прывёз, так, прывёз. Я ж не пашкодзіў, мне не пашкодзіў. Ну чаму не зарэгістравана дастаўка сюды? Што з тобой не так, гульня? Скуда? Не псуй мне настрой, калі ласка. Навошта гэтак рабіць? Ну тут жа іншых няма. Няма. Слухайце, а мы зноў прывезлі транспарт, калі што. Мы ў мінулы раз прывезлі нейкі транспарт, і ён не зарэгістраваўся да кальмару. І зноўка мы прывезлі транспарт на гэтую шахту, і нічога не атрымалася, каб яно зарэгістравала. Крацей, транспарт не бяром, давозім толькі нешта іншае, добра? Таму, сюды. Так, тут нічога не бяром. Здесь мы пишем Йонкапинг. Так. Йонк. Ковала. 8. Йонкапинг. Погнали шукать гэты Нордик. Нордик у Йонкапинг. Нордик. А яго нема? Заебись. Каб вы паскудь задушилися вось. Ну да что ж ты будешь рабіць? Что у нас засталося? Йонкапинг, так. Эншипинг называется по-украинску ці як тут. Добре, давай кальмар. Яшчэ раз кальмар. Так, шукаем наш кальмар. Доставку у кальмар. Штосьці ёсць. Шукаем Нордик. Нордика нема. Нет. Лінкёпінг ёсць. З кальмара у Лінкёпінг. І так само гэтае гаўно. Ой. І тут радыус нейкі, ось радус у ковала. Ось што рабіць? Ой, божухна. Destination. Why destination? Origin, road, cargo weight, sender. Реципієнт. Ось так треба шукати. Реципієнт. Що є для Нордика? Кальмару є для Нордика. А у кальмар? Так, зараз тут Йонкапінг. Нордик, шукаем Нордик. Нордик, где ты есть?
І нічога няма, так? Нічога. А гэта азначае што? Гэта можа азначаць толькі адное. Нам трэба... Чакай, не то, не. Вось так вось робім. Мы поедем зараз адпачываць. Давайте сюды. Трошки паспім. Okej, І... ruszajmy. О, боже, ну што гэта было зараз? Так. А куда тут ехать? Недзе ўлева, не? А куды нам ехаць, слухайце? Нічога не бачно тут. Нешта мне падаецца, што сюды... Не, давайте сюды ўсё ж таки. Тут пацякае ніякая дарога, тыпу, зробленая. Мне здавалось правильно сюды. О. Так, выязджаем адсюль, начуем. Так, адпачываем. У нас яшчэ таксама грошыкі з'явяцца. І тупо будзем спаць да тае пары, пакуль не з'явіцца нармалёвая задача. Вось адзінае, што я магу зрабіць у такім выпадку, бо не хочацца ніякага іншай задачы браць, губляць час. Хочацца ўсё ж такі сёння яшчэ і ў танкі паганяць трошкі. Але, на што я спадзяюся? Слухайце, я дурны нейкі. На што я спадзяюся, калі вось зараз кальмар не пайшоў у залік? Так, у мяне так і застаецца 2 гарады. А хочацца ўжо сёння гэты майнера гэтага і закрыць. Гэта азначае, што ўсё роўна яшчэ як мінімум 2 дастаўкі будзе. Гэта 2 гадзіны. І тады ніякіх танкаў сёння не чакайце, як кажаце. Няма чаго чакаць іх, гэтыя танкі. Адмена. Галя, у мяне адмена. Так. Вот зараз напомню бак сабе напоўніцу. Нікуди. Koniec trasy. А, зарэгістравала, добра. Пішемся. О, пісаліся. А я думаю, што не выстачыць нам гэтага радыусу развароту. Трошки зусім паліва трэба. 144 літра. Трошки. Гэта як бляха. Ажно ж 4 бакі на маёй машыне. Добра. Глушым рухавік і адпачываем. Так, ноччу не хацелася б ехаць. Але, калі прыйдзецца, то чаму не? Сюды. Так, шукаем зноўку па рэцыпіенту. Бярэм спачатку Йонкапінг. Мы толькі што былі. У кальмары шукаем наш Нордзік. Нордзік по правым баку. Вось ён. У нас ажно 2 дастаўкі, адна на 35 тысячаў. Гэта паліўная цыстэрна. Добра. Клайпеда ёсць. Я вельмі задаволены. Гэта вельмі добра. У мяне ёсць нават гараж у Клайпедзе. Дзе моя Клайпеда? На Сі. Так, першае вось так трэба. Ну куды ты? Вось так. Вон. Копенгаген, Кёльн. Клайпеда, ты дзе? Вось яна. Бяром і тэлепартуемся. Добра. Так, тут выкручваемся, бо нам 6 кілометраў усяго ехаць. W drogę. В дорога. Так, тут маленечкая тэрыторыя у мяне зусім. Ой,
Так. Мне што ў галаву прыйшло, каб палепшыць тэрыторыю гэтых гаражоў, то гэта ў мяне, калі не памыляюсь, другі ўзровень гаражоў, а іх жа можна падвышаць да трэцяга ўзроўня максімальна. Вось, такім чынам і тэрыторыя паляпшаецца, і і колькасць працаўнікоў павялічваецца на 2, то бок да 5. А потым у галаву прыйшло, што ёсць жа дасягненне ў гульні, каб гараж быў у кожным горадзе. Вось, і лепей не паляпшаць зараз, а ўсё ж такі купляць гаражы. Na rondzie zjedź my- pierwszym zjazdem. Добра. І мы атрымаем гэтых дасягнення, а ўжо потым будзем Zjedź z паляпшаць. ronda. Бо там ёсць некаторыя такія за дасягненні, напрыклад, як мець 10 мужчынаў, 10 жанчынаў, якія маюць максімальны ўзровень развіцця, то бок пакуль яны там возяць гэтыя тузы, яны ж яшчэ і пракачваюцца сабе трошкі. Так, навошта мне зараз і ўправа, і ўлева, калі Trzymaj можна się prawej strony, a просто następnie прямо і skręć w потім prawo. один раз толькі павярнуць, некая Skręć w дурніца. prawo. Вось у жыцці, слухайце, таксама гэтыя навігатары сабе ведуць. Szukanie nowej trasy. Яны цябе пашлюць праз такія хмызы неверагодныя, Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. толькі каб зэканоміць табе там 1,5 Skręć w метра. prawo. Jedź prosto. Так, 3 кілометри засталося. Jedź prosto. Ось, таму мы чапаць не будзем гэта ўсё. Хай яно застаецца на тым узроўні, на якім ёсць, а ўжо калі будзе час, то будзем займацца. Ось, там патрабавалася зноўку вярнуўшыся да гэтай задачы, то бок 10 мужчынаў, 10 жанчынаў, Trzymaj się lewej strony, Jakie a następnie skręć дасягнулі w lewo. максімальнага ўзроўня развіцця свайго. Skręć w lewo. І яшчэ там, я ўжо не памятаю, слухайце. Не пусціш? Што там яшчэ было такое? Гаражы. Гаражы трэба мець хаця б 10 гаражоў, якія дасягнулі эфектыўнасці ў 75% і вышэй. Вось, і такім чынам адчыняй варата, браму. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Йонкапінг, добра. Do dzieła. Бяром гэтую працу. Вы незвычайна, ён задам тут стаіце, я падумаў, што наадварот, тварам. Jedź bezpiecznie. Добра, паехалі. Наступны прыпынак Йонкапінг і Еншіпінг. Лепей так казаць, Еншіпінг. Было напісана па Енчапінг. Ну, калі ў каментарах знойдуцца украінамоўныя людзі, Енчапінг чытаецца ж. Гэтая назва не Еншіпінг, Енчапінг. Карацей, па-ангельску пішацца Йонкапінг. А ўжо як яно там прамаўляецца, я не ведаю, насамрэч. Спадзяюся, што яно выканаецца, пойдзе ў залік, у нас застанецца толькі кальмар, у які нам прыйдзецца ўжо 3-й раз ехаць. Боже, на 3-й раз у адзін і той самы горад, у адну і той самую шахту. Jedź prosto.
Jedź prosto. Знову ти мене у тим накерунку направляєш, так? Я два повороти замість одного робив. Trzymaj się lewej strony, a вот następnie skręć w Лево, lewo. право, лево. А тут треба тільки один раз улево повернути. Ой, Скрыть дурний влево. навігатор. Przeliczam trasę. Камера. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Jedź prosto. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Сука. Ёбань, блядь, тупорылая, бля. Ладно, доведем, поглядим. Ці все правди дамаг з'являється критичним. Trzymaj się prawej strony, a następnie Tupoj, blec, zjedź NPC. w prawo. Zjedź w prawo. Навошта їх зробили такими тупими? Хто мені розповідає? Na rondzie Няўжо zjedź так цяжка trzecim zjazdem. заблокаваць сабе хамульцы, каб ты не ўтукнуўся? На какой хуй ты выязджаеш на гэтае кола, калі там нехта ёсць? Сука. Долбаная поскудь. Zjedź z ronda. Хлопче, дай падштурхнуць як? Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony.
Ту-ту-тум. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Цікава розв'язка, для чого я, не? А ти для чого? Гэта мы ў рызе. Ну так, разрыву едем. Жураніца, так, Idź 3:32. prosto. Світлофори вже працюють. Ай. Ай, вухо чесалося. З нейкага латышскага порту мы будем выязджаць, я так разумею, у Швецыю. Jedź prosto. Де ж тут собі? Ой, божухна. Нечто меня растягнуло, тут растащило так, что... Ой, нормально не засинаю. Ось учора на стрим заходила Ганна. І з ёй неяк весялей было. Не хапае глядачоў реально. Каб яны былі онлайн, каб з імі можна было пагутарыць трошки. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Червоний горить. Треба чекати. Рига, центрс. Зараз так тягніком у бок. На! Уявляєте собі таке? Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Колькі нам яшчэ да гэтага порту ехаць, а?
У Літве ж быў свой, але хіба што ён не звязаны з Швецыяй непасрэдна ў Клайпедзе. Яшчэ 690 кіламетраў. Вай. Як гэта доўга. Стаяў там на заправцы. Пабачыў, бляха. Што мне? Ну і разогнаўся, яка. Skręć w lewo. Так, нам сюди. Добре. Трэба слухаць о сабе адзначыць, што мы з некага там заводу, які знаходзіцца... А дзе ён знаходзіўся? Мы прыехалі ў Кальмар. З якога гораду? А? Давайте прыгадаем. Кальмар, з якога гораду мы ехалі папярэдні раз? Трэба будзе паглядзець з Максіма Стрым по этому пачатку, каб зразумець. І потым, калі будзем выконваць гэтыя задачы, канкрэт мастер, ці як ён там называецца. Ой. Там застанецца у нас 8 крокаў да яго атрымання. Каб ведаць, што ў гэты горад нам не патрэбна будзе ехаць, адбіраць там з гэтага бетоннага заводу які-небудзь груз і весці яго у той ці іншы бок. Przygotuj się do skrętu w prawo. Кальмар з Нямеччыны? Не з Нямеччыны я вез. Я вез з Фінляндыі, з Тэмпера я вез. Вось дзе я вез. Skręć w prawo. Я вез з Тэмпера. Вось куды ты сунешся, паскуда? Бачыце? NPC якія тупыя. Адзін такі ўжо уперўся мне ў бок. На кальцы, калі ехаў. Jedź prosto. І пашкодзіў на 4%. І вось зараз еду і не разумею, навошта я еду. Ці пойдзе ў залік гэтая вось стаўка. Ці пойдзе марна. Ой, крацей. Складана, калі такое гаўно дзеецца. Поехали. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Так. Давай хутенько, бо я ўжо стаміўся ездзіць па гэтых балтыйскіх странах, краінах. Ну такое.
Trzymaj się prawej Дороги strony, a неякостные, następnie skręć w неhuткостные. prawo. Едешь так медленно-медленно. Skręć w prawo. Ніби смовжик нейкі. Тягнешся нешта там за собою. Давай. Бажми педаль. Слухайте, а мяне толькі зараз асяніла. А сёння ж ужо пятніца. А гэта азначае, што 90% адсоткаў нашай планеты сёння мае апошні працоўны дзень на тыдні. Вы разумееце гэта? Віншую, сябры, з такім святам. Віншую вас, даражэнькія. Калі вы... Незгамны. Поехали. Obliczanie nowej trasy. Имбарк. Это у дорогу, на шлях, як гэта. Едем сюды, крацей вось. Пятница, развратница, як кажуть. Przygotuj się do skrętu w prawo. Слухайте, я так бачу на стрими Skręć w prawo, a затримка następnie skręć w prawo. трошки менее за 20 секунд. Ну, цікаво, чому. Апошні раз, коли я глядів, то реально було каля 20 секунд. А тут нешта змянілася. То ОБС-ка так працаваць стала лепей, ці то што, ці налады, якія я мяняў. Апошні раз працавалі лепей. Что там такое? Насустрач ехал. Едь Ну, едь просто. далее, едь. Мне с тобой по іншим шляхам. З тобою не цікаво. Не хапала, каб ты яшчэ за мною чапіўся, ды ехаў бы увесь шлях гэта. Толькі і рабіў, што мандаты выпісваў. Паскуда з мігалкамі. Но я нормальный диплом не насобирал себе, не назбирал. Треба было лепей у школе учиться, паскуда. Гаунек. І... Там ніхто їде. Хутчэй. Не. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Чекай, то зараз знову нехто улетить у бок. О, пропускає, добре. Гэта тому, што я вялікі, правильно. Трэба вялікіх пропускаць. Так, 325 кілометрів у нас на шляху яшчэ. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Ну круці, стерно, ну, калі ласачка, ты што, не паеў сёння? Ці цябе укачала на пароме, што ты такі... Медленно гэтае стерно круціш. Так, мы выехали на шашу, так, хуткасна. О, добре. Можна педалі падлогу ўціскаць.
долететь. Конечно, на улице ветерок поднялся, хіба что дождь будет снова. Балкас или Балкан Локо. Балкан Локо. Реноха. Червоная Рено була. Слухайте, а цікаво, колькі мої NPC, яких я нанімав у свій перший гараж, колькі яны наездили ўжо на сваіх цягачах. Трэба неяк будзе паглядзець, не забыцца, калі ў гаражы буду сваі адкрываць. Трэба на кіроўцу зірнуць, колькі яны там накруцілі ўжо на гэтых цягачах. Штось мне падаецца, што ўжо павінна быць каля 100 000, а можа і больш нават. Ну, я маю на увазе на новых. Для тых, каму я купляў новыя цягачы. Бо я ведаю, што там былі цягачы і з 500 на адометру ўжо. Jedź prosto. Яшчэ да куплі. Вось таму гэта не зусім паказальна будзе. А яшчэ такая, ведаеце, цікавостка, што калі купляеш цягач у стане 4-5 зорак, вось гэта я адзначу ўжо, яны не ламаюцца. Вось колькі я гуляў гэту гульню, то ўжо каля 200 часоў там намотана у гэтай гульні. Вось за ўвесь гэты час цягачы ужываныя якасцю 4-5 зорак, купленыя праз онлайн. Ну, тут у гульні няма на ўвазе, канешне ж. То яшчэ ніхто з кіроўцаў не пісаў, што ён там патрабуе нейкіх ремонтаў каштоўных ці увогуле новага цягача. Бо памятаю, што калі, напрыклад, купляеш з адной зоркаю стан, там не залежыць ад таго, колькі ў яго прабегу было. Ці одна зорка і ўсё гэта прыгавор, таму што праз адзін дзень, два, магчыма, прыляціць тебе пісьмо, што ўсё ў мяне прастой, бо цягач зламаны, на ім немагчыма выконваць свае абавязкі, я хутка сыйду, бо атрымліваць там 1500 акладу для іх, гэта не грошы. Вось, ну і гэтак далей. Я памятаю, што нават 2 зоркі купляў, тая самая была справа, то бок 1-2 дня і ўсё на гэтым. І з 3 зоркамі не, трохі было болей, можа там тыдзень нейкі прайшоў, гульнёвы тыдзень, канешне ж. Вось, але ўсё роўна ён ламаўся. А вось калі купляеш 4-5 зорак, я штосьці не памятаю, каб хтосьці напісаў, што ён зараз стаіць у гаражы ўжо некалькі дзён, гэта ў рамонце, і няма на чым працаваць, і гэтак далей. А ў мяне музыка зноў запаўзілася, чакаем. Чакай, дзе ты? Музыка. Тут ты ёсць. Дзіўна, толькі яе абіраеш, і яна адразу ўключаецца. Ляцім далей. 200 кілометраў у нас засталося ўсяго паперадзе. Добра, мы ўжо набліжаемся да 11 гадзін разніцы. Гэта азначае, што мы зараз выканаем, і я вельмі спадзяюся, што ў залік пойдзе, нягледзячы на памылку NPC, які мне ў боку тараніўся на кальцы. І ўсё ж такі гульня зробіць такая: дай хуй з гэтымі 14-соткамі. Ён прывёз жа груз, прывёз. З задачай сваёй справіўся. Хлопец добры. Ну вось табе просты крок у тваім дасягненні, майнер. Трымай. І я такі: добра, дзякуй, трымаю. Jedź prosto.
Так што паглядзім, ці то сапраўды не трэба весці на гэтыя шахты транспарт, а трэба весці нейкі груз, вось як зараз паліва там. Я памятаю, што бочкі вазіў нейкія, там тару пластикавую, штосьці такое. По боку кальмар 2 разы адвёз транспарт. Один раз гэта быў трактор нейкі з каўшом, другі раз гэта быў самазвал. Ну, то бок глядзі. І адзін і другі раз у залік не пайшло. Гэтая крока. Трэба будзе спрабаваць трэці раз. Так бы мовіць, апошні. Вось калі ён не возьме нічога, ну тады я ўжо не ведаю. Я ўжо буду злы як сабака. Калі ў трэці раз ён не дасць мне атрымаць гэтае дасягненне. Polaris Lines. А ведаеце што, калі вось зараз мы давязем у Еншепінг, а гэта і ўсё атрымаецца, дасягненне будзе зроблена, ці не зроблена? Вось давайте так, калі не зроблена, то мы паўтарым і кальмар, і Еншепінг. Будзем ведаць, што трэба давесці 100% груза, ні разу не шкоджаны, ні на 1%, ні на паўадсотка. Трэба будзе весці не транспарт і гэтак далей, то бок яшчэ 2 рэйсы, і гэта будзе акурат той час, які мне патрэбен, каб скончыць на сённяшні дзень стрыміць. А калі зараз Еншепінг ён нармалёва так возьмецца, і у нас застанецца толькі кальмар, мы знойдзем гэтую задачу для кальмару, бярэм яго, каб не было гэта транспартам, давозім яго ў нармалёвым стане, каб яно было прымальнае. Вось, і нават калі гэта не спрацуе, то мне падаецца, што можна будзе выканаць проста адно вельмі дарагое заданне. Вось, на там 1,5 гадзінкі, на гадзінку, то бок будзем глядзець. І на гэтым тады ўжо скончым. Папросту возьмем грошы апошні раз, як мага больш. Вось, і на гэтым будзе ўсё, канец. Тут мне ў галаву яшчэ прыляцела тое, што у гульні ёсць задача атрымаць дасягненне нейкае, там уже не памятаю, канешне, як яно завецца, але што для гэтага трэба зрабіць? Для гэтага трэба праехаць 10 000 кіламетраў і за гэтыя 10 000 кіламетраў атрымаць 20 000 досвіду. Як гэта рабіць, я агулам не разумею. Як тут налічваецца досвед, не зразумела пакуль што. Вось, то бок трэба на 1 кіламетр атрымаць паскуда едзе тут сабе. Ой, не так. Трэба 85, каб яго апередзіць. І не атрымаць мандат. А ён, добра, ён звярнуў сюды, вось, направа. Ён звярнуў направа, добра. То бок ляцім. Ляцім, не гледзячы ні на што. Валасы назад. Як заўсёды. Зяпу закрыць, каб камары не наляцелі, валасы назад. Jedź prosto. І што гэта такое? Ну як гэта называецца? На што ты так робіш? Хто табе гэтаму навучыў? А ну едь. Едь, тобі кажуть. Марудзіла. Так, ну канешне, тут будзе перакідванне на іншы пас. А ён мяне прапусціў, добра. Хаця б так.
І у нас 12 кілометрів засталося. Боже, слухайте, я стільки тренжу сьогодні, що навіть не зауважаю, як ми добираємося до метової кропки. І знову тут така дорога, що... Борони Боже. Ёсть. Добре. І там улезли, утиснулися. Холера, поглядите на мапу, кольки там дорогу. А что это, куда мы приехали? Вы бачите на мапе, кольки там разворотов, гэтых дорогаў и гэтак далей. И что себе? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Что Przygotuj там się такое do цікаве? skrętu w Давайте lewo. поглянем. Об'язная нейкая ёсць. Гэта што, ко мне здабыча нейкая тут? Skręć w Сапраўды, lewo. вось, глядзіце. Вакол гэта... Не плот, як гэта называецца. Не плот, наверное. Нордик, Штенбрат. І вакол одна, другая, третя. Нічто собі. Jedź prosto, a następnie skręć w prawo. І сюди дорога йде, і там дорога йде дві. Skręć w prawo. Тут направо. Так, мы привезли паліво. Давай, узалік, калі ласочка. Не глядячи на 400 шкоди. Ой, калі ласочка, пожалуйста. Ну. Ёсць. Добра, гэта азначае дакладна, што дамага прымальная, яна не ўплывае. Так, excellent. Ось. Карычневая. То бок, сапраўды уплывае якасць... Тое, што мы прывозім. Гэта ўплывае. То бок, нельга весці транспарт. Гэта ўжо факт. Зараз гэты факт мы спраўдзім на прыкладзе кальмару. Гэта горад, калі што. Гэта не марская тварына. Нас застаўся толькі кальмар. І мы яго... Я маю на ўвазе не яго, а гэтае дасягненне атрымаем. Сюды хадзі. Дзе ты? Мэта на струме. Сюды 6 з 7. Ёсць. Усё паправілі, усё атрымалі. Неверагодная якасная праца. О, я сабой ганаруся. Так. Што у нас па... Сюды трэба. Конечно. Куды-небудзь выязджаць? Не, у нас палова стаміны. Мы адразу будзем шукаць... Шукаць будзем... Горад, кальмар. Кальмар. Реципієнт, так. І шукаем Нордик. Нордик. Нема. Ёсць. З Петербургу у кальмар. Праз 1 гадзіну 42 хвіліны. Оу, гэта рызыкоўна. Гэта транспорт. Нах, надо. Не, гэта не рызыкоўна, нам такое нах не патрэбна. Ага, а іншага гэта нема. Іншага гэта нема, толькі транспорт вазіць туды-сюды. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну што, я ў такім разе прапаную узяць і... Не, я прапаную зараз паехаць. Слухайце, я хочу паглядзець. Хочу паглядзець на мясцовыя вось гэтыя дарогі. Куды ён мяне пасылае, чакаю. Тут перашкода. А тут што? А ну. Не, дарога ўсё ж таки ёсць. Это я тыпу вылажу, ці што гэта? Не. Бля, дурные камеры, слухайте. Вось так. Ага, вось там можна праехаць сюды наверх і гэтак далей. Не, вось сюды я не пролез. Калі што толькі задам. Добра. Право. Так, аккуратненько. Аккуратненько сползаем.
Цягач у нас вялікі. Ён усё зможа, ён магутны. Яго найлепшая трансмісія, найлепшы двигун. Вось, сюды. Так, трошки вось сюды. Так. Ну, па-першае, давайте мы праедзем по гэтаму малому колу. Вось адразу сюды налево і налево. Налево і налево. Што тут будзе? Хутенька. Аккуратно трэба. На жаль, толькі сольніка няма у нас, але... Нічога. Ну, тут грунтовая дорога. Геймпад у руках трясется. Так, ну пакуль што нічога такого не бачу, толькі скалы з правага і левага боку. І што тут? Толькі не кажыце, што нічога цікавага не будзе, я просто згублю свой час. Так. Нічога тут нема такого пакуль. Так, сюди. Ух. Просто некая стоянка. Тут так само нічого не бачу такого. Ну, завод як завод, і що? Ну, шахта як шахта. Судячи по продукту, яны тут камні дробять. Як щебень, по-беларуску не ведаю. На камені дробні камінчики. І так. Так, тут ми одразу так само влево поїдемо. Так розумію, розна фракція готують для дороги. Ну, для будівництва дороги. Ну ладно, поехали ще по великому колу. А зараз направо і на гэтым скрыжаванні едем просто ўперад. О, тут разметка з'явілася ўжо. Некое озеро, я так разумею, старая шахта по здабычы камені. Я зразумеў, гэта тупо аб'язная, бо яна, бачыце, вось тут аб'ядноўвае гэтую дарогу з той, што вось едзе там, направо. То бок зусім нічога не будзе. Ну, типу, скалы толькі з левага боку і ўсё на гэтым. Знак Нордіка Штайна. Нордік, як яго, Штенбрет. Штенбрат. Доехали разім, слухайце. Не, на жаль, нічога пригожого тут нема. А я уже собі надумав, що нешта буде. Зараз поїдем, поглядим, я собі тут уявив уже. Нешта цікаве знайдем. А тут просто дорога. Нічого більше. Такое себе. Ай, трошки розчарований. Ну, зараз тоді там проедемся по гэтаму шэрому кавалку і телепортанемся куды-небудзь. Не ведаю, у Европу ці што? 1,1 мільён на аккаунте у нас. Гэта добре, гэта азначае, што дзе б не з'явіўся зараз у нас заказ на кальмар. Мы яго зробім, все, можна запыняцца. І телепортавацца. Так, компані, гараж... І няхай будзе Гановер. Чаму не? А чаму 0? Продактивити 0. Эй, вы охуели там, что ли? Працаваць будете ці не? О, маньячына тут гэта. Ты чым займаешься? 0,8. 1,7.
О, я хацеў паглядзець, слухайце, на адзін з першых сваіх гаражоў, каб зразумець. Першы, конечно ж, гэта Вроцлаў, але потым мне з'явіўся дзе? Ой, дай бог памяці. Калі не памыляюся, у мяне потым з'явіўся у Белымстоку. У Беластоку, Дзе Беласток? Варшава. Берген, Таллин, Ріга. О, Беласток. 24 працуецца на 51 толькі. 5,8. Розарка F. О, глядзіце, 886 тысячаў кіламетраў. Вось гэта дала яна. Фрэя, 470. Яна на чым? А акурат на Мерседесе. Ён мог быць новенькі у яе. Так, Сканія не купляў новую. Хаця ў яго ўсяго ж 156 тысячаў. Вось гэтыя два яны з'явіліся вельмі позна, яны толькі 20 тысяч накаталі, бачыце? Вось. Так, Беласток, Кракаў. О, 3 дзеўчыны, нішто сабе. І вось іх акурат такі новыя гэтыя. 51 тысяча. Марыя, Эмма. Гэта з OnlyFans фотка ці што? Вольва. 50 тысячаў, краце кажучы. Так, а як тут паглядзець, якія ў іх навыкі? О, па 3 навыкі. Яшчэ ім наперадзе па 3. А, яшчэ вось той. Ой, што доўга чакаць, каб яны атрымалі гэты высокі ўзровень, які ў іх ёсць. І каб гэтае, як яго, дасягнення, звязанае з персаналам, яно неяк было атрымана. Ой, краце кажучы. Тэлепартуемся. Прабачце, я тут не аб тым падумаў. Няхай Гановер. Я не перашкаджаю. Окей. Ляцім у Гановер. Спім. Што тут яшчэ рабіць? Так? Ну давай уже, ну. Адпачываем і глядзім зноўку. Зноўку шукаем заказ на кальмара. Кальмар. Где там? Ты што? Кальмар. Угу. Але мы шукаем, па-першае, дастаўку ў Нордзік. І не транспартную дастаўку. Кальмар, брно. І зноўку транспорт. Як гэта разумець? Не, я не хочу транспорт вести. Один Нордзік. І ўсё. Не падабаецца мне так. Ну. Так. Выходим, спим. Не хочу я так. Чаму? Мне уже так тяжко. Дайте нормалёвый заказ на кальмар. Давай. Шукаем зноўку Нордзік. Нема. Тут нема. І тут нема. Трамері нейкая ёсць. Чакай. Sunbuilders нейкі. Это все не тое. NS Oil не тое. GNT, ўсё не тое. Усё не тое, зноўку кладзем спаць. Ой, геймплей, Хто б мог падумаць, што такі геймплей будзе ў Евротрак сімулятары. Вось я не мог себе такого уявіць. Ты сядзеў і фарміў толькі грошыкі і шукаў заказ, туды куды табе трэба. NS Oil, не тое. І зноўку няма нічога, господі. Template, but you are not right now. Да што ты кажаш? То бок я нават не магу зараз адпачыць ужо. Курва мать. Ну і што рабіць?
Што рабіць? 1,6 мільёна. Гэтага нам хопіць на адзін гараж ці не? Так, у такім разе мы сёння знаходзімся, мы у горадзе, таму што мы робім? Па-першае, нам трэба, можна, а не трэба, разведаць тэрыторыю. О, бачыце? Давайте сюды заедем і па дарозе адзначым усё мажлівае. Дорогі Do жоўценькім, dzieła. каб яны былі жоўценькія у нас. Сюды мы едзем. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так, а потым зноўку недзе там пераспім. Пачнем і от пашукаем заказу у кальмар. Шчыра кажучы, не спадзяваўся на такую сітуацыю нават. Я лічу, што гэта немагчыма. Але як ёсць, аказваецца магчыма. Тут жоўтенькая, тут не жоўтенькая. Давайте зараз направо. Ось тут у нас паліўная станцыя, заправка. Заправляцца нам не трэба, калі што. І на заправку заехаць заўсёды Ale можна. tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę. Ось так, Skręć ось w tak. prawo. W porządku, znajdziemy inną trasę. Конечно, знайдзем. Szukanie nowej trasy. Знойдзеш ты трасу, не шукай нават, не сумнявайся. Zawróć. Не буду. Я ось тут проеду, у меня жоўтенькая будзе тут зараз. Бачыш? О, яшчэ справа. Яно стала жоўтенькая, а зараз мы яшчэ поедем, там была база нейкая, вось вакол базы будзе дарога ісці, мы па ёй таксама праедземся. Каб яна таксама стала жоўтенькая. Вось бачыце, наперадзе там база злева і справа. І потым поедем уже на гэты фотоспот, які там дзеюся. Jedź prosto, a następnie skręć w prawo. Там что, шлагбаум ці што? Глянь, начиняется. Ale tam mieliśmy, Oj, nieważne, nie znajdę переживай. nową trasę. Все будзе добра. Зараз проедемся только і все на гэтым. Поедем далей по твоим кірунку. О, гэта лагістычны склад нейкі. Amazon? TradeOx. А ці ёсць нейкі еўрапейскі аналог Амазону, ці не? TradeOx. Przygotuj się do skrętu w prawo. Ну, гэта, ведаеце, вось такая сітуацыя, яна трошки планы Skręć w prawo, змяняе, a таму што następnie калі skręć w lewo. нават не атрымаецца ў нас выканаць кальмараўскае заданне Skręć w lewo. і закрыць наше дасягненне Майнер, то гэта азначае, што Skręć w план, prawo. каб узяць найдаражэйшае нейкае заданне і адвесці, напрыклад, там з Расіі у Брытанію, ну там, каб зарабіць гэта 150 000 евро за одну ходку. Вот, ці нават болей, хто яго ведае. То бок гэтая задача у нас адпадае, таму што мы тут пакуль губляем час, насамрэч. У нас застаецца ўсё менш і менш часу, рэальнага маю на ўвазе. І толькі гэта час і застанецца, каб зрабіць дасягненне на кальмару, ўсё. Логістик. Нешта вы тут марудзіце, хлопцы. Ужо так ехаць не хацеце, што і ледзь шавеліцеся. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Skręć w prawo. Tak. О, что это за толпа такая? А? Вы что тут? Шашлыки жарите, те что? Ганновер. А хто быў у Ганновера? Ці добры год, ці не? Бо нядаўна я глядзеў, калі што агляд на Берлін, і той, як яго паказваў хлапец, Trzymaj за się якім prawej я сачыў у strony, a Ютубе, następnie zjedź w prawo. то што яму, што мне Берлін не З'едзь спадабаўся, вправо. напрыклад. І жаданне не ўзнікла ніякага, каб яго адведаць. А Ганновер? Хто быў у Ганновера? Можете написать, калі што. Да иди ты нахуй. Trzymaj się lewej strony. Так. Столькі дарогаў, столькі развязак. Чуе маё сэрца, што тут не ўсё добра будзе з гэтым выкананнем Trzymaj się prawej strony, Pathfindera. a następnie skręć w prawo. Уже Skręć кропельку w prawo. стаміліся, я бачу, там пасінела нешта на іконцы. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Зону адпачынку, но мы адкрыем яе ўжо на адваротным пуці. На адваротным шляху. Што тут у нас такое? Што тут можна фоткаць? Не разумею. Society, Nord. Гэта нейкая выстава, ці што гэта? А? Фотомод. Ганновер Трейд Фейр. Гэта вежа ганноверская трейдавая. Вось гэта вось фоткаць. Хай будзе. Боже. То мне жалко, что ли? Чиняй браму, чего стоишь? Так, тут jeszcze brama. Jesteś u celu. Такие просторы тут великие. Тут едешь, там едешь. Можна. Шелівся, так, добре.
Там, спадзяюся, будзе выйсці. Добра. Так, зараз налево на зону адпачынку, якую мы адразу адкрыем, і там і адпачнем. Вось, і пасля адпачынку зноў жа ж будзем шукаць заказ на кальмар. Дзіўнае месца нейкае. Нічога тут цікавага не было. Нават гэтая трейд-башня недарэчная. Открывай браму. Зусім не выглядае яна на нейкую там вагу, каб рабіць з ёй фотаздымкі. Не зразумеў, што гэта такое. Чаму яна перагароджаная? Ну таму што тут так трэба. Ага. Трошки патрахацца прыйдзецца, каб уехаць на тэрыторыю адпачынку. Добра, уехалі, адмецілі жоўтенькім, так бы мовіць, абсікалі. Ну, вось тут можна зладзіць сабе адпачынак, так? Ну, з крайку, ага. Ну, не. О, не дае адпачываць. Ой. Так, куды яшчэ можна тут з'ездзіць? Па гэтых развязках ці што? Сюды. Кудысьці тут нешта адметіць. Вось на гэта можна заехаць. Сюды можна заехаць, туды можна заехаць. Ой, ведаеце, такое себе. Так, давайте мы будем ехать вось сюды. Раз, вось гэтае і вось гэтае. Поехали. Wybrano cel podróży. Раз нам не даюць адпачыць, гэта азначае, што трэба будзе ехаць. О, тут з двух бакоў можна заязджаць, добра. Зараз сюды, потым направо. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Ta-ta-ta-ta-ta-tam. Чёртовы кальмар. Чёртовы кальмар. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Trzymaj się prawej strony.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Skręć w lewo. Jesteśmy na miejscu cali i zdrowi. Так, музыка зникла. Нешта навігатор завіс. У гульні. Уявіть собі, навігатор у гульні завіс. Бачите? Так, треба направо їхати. Дун-дун-дун. Ой. Ой-ой-ой. Конечно, я згубився з усім. Давайте так зробимо. Покуль у нас 11:20. Треба нам ніяк усе ж таки нечим зайнятися. Правильно? Поїздити туди-сюди на стрими я не бачу ніякої мети. Мовчки, тим болей. Покуль ти нічого не везеш, ти не ведеш, нема в чим показати. Бо ти тупо їздиш по дорогах, як зробити їх жовтенькими замість шереньких. Тому що ми можемо зробити? Зараз погулім, пошукаємо гэты заказ на кальмар. Калі будзе нават транспорт, давайте зробім яшчэ раз транспорт. Калі не будзе, то просто поедем куды-небудзь.
Возьмем сабе моцна такі дарагі заказ, ды паедзем сабе як чалавекі. Выканаем яго, а кальмар у нас застанецца ў такім разе. Слухайце, не хацелася б, но хацелася б кальмар закрыць сёння. Зусім, вось. Яно не ў такую струю авогуле пайшло неяк. Што не так з гэтай гульнёй, не разумею. Навігатор так і не працуе. Ён так і нешта шукае, там нейкі шлях. Дзе ён яго шукае? Для каго? Не, ведаеце, што мне не падабаецца гэтая мысля наконт таго, што узяць які-небудзь заказ. Лепей зрабіць невялічкі перапынак і пайсці ў танкі. І калі ўжо кальмар застанецца так, як ёсць, то няхай застаецца такі, як ёсць. Будзем шукаць нейкі іншы момант, калі яго можна будзе выканаць. Каб было дастаўка ў кальмар, не транспартная, ну і так далей, бо нешта я тут зусім згубіўся і мне падаецца, было вельмі красамоўна, калі мы ось зараз шукалі 3 разы, один раз увогуле нічога не было, а другі, трэці раз было толькі транспартная дастаўка, то бок які-небудзь трактар з каўшом, штосьці падобнае. А сюды нельга так заязджаць? А чаму? Гэта ж зона адпачынку, не? А, тут типу выезд. А вось там уезд быў. Ага. Добра, зараз. Куды? І ты яшчэ не стаміўся? Ты яшчэ будзеш ездзіць недзе? Ой, падаецца мне, мы уляпаліся ў такую гаўно. З гэтым кальмарам. Так, дзе мы тут далей едзем? Сюды, сюды, сюды. Па гэтай, сюды. Вось тут у гэтай маленечкі такі скрут. Трэба ехаць. Что тут не отчиняются, так? Закрыто. Ну, нехай будет закрыто, добра. Ну, слухайте, Ганновер — это невероятного памеру город. Ну, по крайней мере, тут, у этой гульни. Так. А нам сюди чи куди? Ось сюди. З-за гэтай плашки Calculating Road нічого не бачно. Огніки ніякі тут з'їздять. О, я не зауважу, що я на червоне світло проїхав. Нічого буває. Да убери уже гэты Calculating Road. Сапраўды, ну, дзікунства нейкае. Мы ж на место уже приехали, ты все что нечто там вылечиваешь. Что там вылечивать так долго можно?
месцы. Што, не адчыніш нічога? То, напэўна, з-за таго, што я ставіў кропку туды, куды нельга ставіць. Сидзі. Так. Добра, давайте зараз паспрабуем адпачыць. Калі гульня нам дасць адпачыць, то няхай так і будзе. Калі не дасць адпачыць, то я гэтага персонажа заебу на выходных. Все роўно буду выконваць адкрыццё мапаў. Мапы маецца на ўвазе, вось, каб усё было чырвонае. Жоўтае, прабачце. Ну, даш адпачыць ці не? Не дасць. Давайте паглядзім, ці ёсць нешта для выканання нам тут. Магчыма, нешта і з'явілася. Шукаем Нордик. Тут нічога няма. Не, нічога няма. На жаль. А што гэта азначае? Гэта азначае, што на сённяшні дзень мы скончылі. Захаваем гульню. І праз некаторы час я пачну танкавы стрым. Бо на сёння хопіць. З Еўратрак сімулятарам. Дзякую вяліку, што паглядзелі. Калі глядзелі ў запісе, калі ласка, напішыце ў каментарах, што вы думаеце наконт гэтай гульні і агулам. Ці спадабалася вам музыка, напрыклад. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Сёння іх гэтае нам патрэбна як мага больш. І дапамога гэтая будзе вельмі неацэнная. Гэтая дапамога неацэнна. Вось так. Лепей казаць, каб не было ніякіх непаразуменняў. Яшчэ раз дзякую вам і пакуль. З Еўратрак сімулятарам дакладна гэта будзе ўжо да панядзелку. Добрай вам пятніцы. Пакуль.